Даніла Цырылунгі прыехаў у Беларусь 2 гады таму. Працуючы ў адной з стаматалагічных паліклінік Гомеля, малады чалавек адным з першых прайшоў ацэнку ведаў адной з дзяржаўных моў. Малады медык упэўнены, адкладаць настолькі важныя рэчы на потым не варта. Пазней гэта можа згуляць супраць цябе самога. На выбор было 2 языка. Я выбрал русский. Посмотрел, что там разговорный нужно язык для общения. Я посмотрел в интернете, это несложно. И то есть я не волновался. Ну, чуть-чуть, может. Хто, як не таксіст, лепш ведае горад. Максат Шарыеў пераехаў у Беларусь з Туркменістана больш за год таму. Мужчына упэўнен, што Беларусь краіна вельмі дружалюбная, а штодзённая праца таксістам дапамагае лепш пазнаваць людзей і горад, у якім жыве, навучыцца размаўляць на мове. Нам объяснили какие-то, там 20 вопросов будут по тесту брать, все такое. Мне обошлось легко. Все легче мне обошлось. Я думаю, что у меня такого сложного ничего такого я не почувствовал. Да? Я могу обладать русским языком. В общем, у меня, слава богу, все получается. Я очень благодарен всем ребятам, которые мне помогают. Цяжкасці перакладу не павінны становіцца перашкодай для якаснага выканання працоўных абавязкаў у пэўных прафесіях. Для рэгістрацыі ўдзельнікаў экзамену арганізацыі наймальнікі штомесяц падаюць заяўкі. Дата правядзення выпрабавання 15 число кожнага месяца або апошні дзень месяца ў выпадку, калі колькасць заявак будзе перавышаць квоту, якая выделена для пэўнага пункта правядзення ацэнкі ведаў госязыка. Я, как ответственный руководитель своего таксопарка, посчитал нужным их как можно быстрее пройти проверку знаний, квалификации их на знание русского или белорусского языка. Вот. Сегодня мы ездили сдавать экзамен, я их сопровождал, всячески поддерживал. Уверен, что мои ребята, мои трудящиеся мигранты, они его сдадут с первого раза. Каб стварыць для ўсіх роўныя умовы, заданні накіроўваюцца ў пункты адначасова па абароненай сувязі рэспубліканскім інстытутам кантролю ведаў у дзень правядзення тэсціравання. І асноўная задача пры правядзенні – забяспечыць аб'ектыўнасць і роўныя умовы для ўсіх прэтэндэнтаў. В 11 часов по всей стране в одно и то же время вскрываются конверты и начинается экзамен. Экзамен проводится в форме теста, где есть 3 уровня. Предполагается, что мигрант должен проявить свои знания грамматического строя языка на базовом уровне, понимать значение слова в предложении и в тексте, понимать смысловые связи в тексте. Калі экзаменуем і выконвае 50% працы, то гэта лічыцца паспяховым вынікам. З тымі, хто не здасць экзамен, працадаўца працоўны дагавор не заключыць. Наймальніку прыйдзецца прымаць рашэнне, што рабіць далей з замежным грамадзянінам, праходзіць дадатковае навучанне або курсы. Тыя, хто не прайшоў выпрабаванне, могуць спрабаваць здаваць тэсты ў наступны раз. Тэставанне будзе праводзіцца штомесяц. Алеся Гурын, Михаил Синицын, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».